Чым здзівіў Лукашенка, пра што ён забыўся і каго зробіць вінаватым? Хто і чаму прымушае яго выбачацца? А таксама што вядома пра жудаснае забойства беларускі і чаму Мінск атакуюць пацукі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння ў Лукашэнкі прайшоў вялікі кадравы дзень. Ён прызначыў новых міністраў, ідэолагаў і памочнікаў. Пачнем з самага гучнага прызначэння. Як мы і прадказвалі ў мінулых выпусках, міністрам інфармацыі Беларусі стаў Марат Маркаў, які да таго кіраваў каналам АНТ і вёў там сваю аўтарскую перадачу. Менавіта Маркаў рабіў першае інтэрв'ю з Раманам Пратасевічам пасля арышту хлопца. Гэта тая гутарка, на якой Раман плакаў. Але перавод Маркава з медыа-менеджераў у чыноўнікі не стаў сюрпрызам, бо пасада міністра інфармацыі пуставала амаль 2 месяцы, і відавочна, што туды мусіў сесці максімальна надзейны кадр. Лукашенка верыць, што супраць яго ідзе інфармацыйная вайна, і Маркаў на пасаду яго медыа-генерала пасуе максімальна. Досвед працы ў медыа ў яго ёсць, лаяльнасць максімальная, акрамя таго Маркаў экс-вайсковец, які праслужыў аж 13 гадоў, а сілавікоў хоць дзейных, хоць былых Лукашенка вельмі цэніць. Варта адзначыць і яшчэ адзін важны момант. Апошнім часам дзяржпрапаганда настолькі перагібае палку, што нават самому Лукашэнку прыходзіцца асаджваць сваіх медыа-апрычнікаў. Маўляў, давайце трошкі лягчэй. Прычым тычыцца гэта не толькі блогераў і ананімных каналаў, але і афіцыйных работнікаў з тэлебачання, бо яны пляжаць усё і ўсіх, без разбору і літасці, часам проста пераходзячы на прамыя абразы. Марка ўжо займае супрацьлеглую пазіцыю, якая і патрэбная сёння Лукашэнку. Новы міністр далёка не дурак і добра разумее, што такая шалёная і бяздумная прапаганда робіць для рэжыму больш шкоды, чым карысці. Таму падобна адной з яго задач будзе панізіць градус азародкаўшчыны, калі не паўсюль, то хаця б у некаторых кірунках. То бок паліваць брудам Латушку і Ціханаўскую можа яшчэ дазволіць, а вось за абразы ў бок усіх запар ужо будуць біць па руках. Таксама Маркаў вельмі скептычна ставіцца да дзейнасці істэрычных блогераў, якія любяць знаходзіць праблемы там, дзе іх няма. Гаворка тут пра тую ж Вольгу Бондарову, якая апошнім часам бачыць ЛГБТ-сімволіку на любой каляровай карцінцы і актыўна нацковае сілавікоў на нялюбых ёй персанажаў. Што будзе далей, дакладна сказаць цяжка, але падобна, што свае лепшыя дзянькі даносчыца адгуляла, і цяпер альбо яна сама збавіць абароты, альбо ёй дапамогуць гэта зрабіць. Праўда, падчас прызначэння Маркава міністрам Лукашенка адразу ж яго і папалохаў, прычым не за контент, а за грошы. На сегодняшний день возможности у телеканалов есть, но эти возможности надо наращивать и расширять, потому что так или За иначе... возможности вы ответите головой. Там деньги немало, и вы должны продолжить те программы, которые вы наметили. Замест Маркава кіраваць тэлеканалам АНТ будзе таксама правераны кадр. Гэта Ігар Луцкі, які раней працаваў у адміністрацыі Лукашэнкі, а да таго быў якраз міністрам інфармацыі. Такая вось ракіровачка. Чакаць чагосьці новага ад Луцкага дакладна не варта, бо ён правераны баец рэжыму, які стаў чыноўнікам яшчэ ў 23гадовым узросце і будзе рабіць ці што трэба, ці што скажуць. Пасля выбараў 2020 года Луцкі ганарыўся разгромам незалежных медыа і закрыццём партала Тутбай. Вопыт працы на тэлебачанні ў чыноўніка таксама ёсць. У канцы 10-х Ігар Луцкі пару гадоў кіраваў СТБ, але нельга сказаць, што пры ім тэлеканал быў асабліва паспяховым ці заўважным. Іншы чыноўнік з вайсковым досведам цяпер будзе займацца выхаваннем будучых лукашэнкаўскіх кіраўнікоў. Рэктарам акадэміі кіравання, якую мусяць скончыць усе, хто разлічвае на дзяржаўныя пасады, быў прызначаны Ігар Бузоўскі. Ён мае вайсковую адукацыю па спецыяльнасці педагог-псіхолог і за апошні час паспеў папрацаваць у БРСМ, адміністрацыі Лукашэнкі і ў тым жа міністэрстве інфармацыі. Дарэчы, падчас прызначэння Бузоўскага Лукашенка спачатку прагаварыўся, што насцярожана ставіцца да надта разумных чыноўнікаў. Ну, это меня всегда настораживало, когда чиновник параллельно пишет диссертацию, я долго колебался по поводу согласия, да, я помню. Но человек хочет ученым быть ради Бога. А пасля Лукашенка расказаў, чаго ён чакае ад акадэміі кіравання. Выхавання залатой сотні чыноўнікаў. Вы говорили, сотня золотая на бюджете, не Именно более того. золотая. Да. Там отбор должен быть, ну, как раньше отбирали
партию или в охотничий коллектив. Я хочу Невозможно было вступить. Парабіўшы ўсе прызначэнні, Лукашенко расслабіўся і вырашыў паразважаць пра выбары ў каардынацыйную раду апазіцыі. Прычым гэта ўжо другі раз за пару дзён. Бачна, што хоць Лукашенко і казырыцца, але актыўнасць апанентаў яго вельмі непакоіць. Уже ни они, ни их кураторы не могут нас упрекнуть в том, что мы используем административный ресурс или какие-то другие запрещенные законом ресурсы. Он из 7 миллионов, почти 7 избирателей у нас, аж 6 тысяч проголосовало. Даже диаспоры не стали за них там голосовать, уже там организовали, и то те уже там самим себе не верят. Но зачем проводили? Мы говорили открыто, к чему это приведет. Зачем проводили эти выборы? Але тут адзначым, што Лукашенко падманвае ці то прысутных, ці то сам сябе. Так, каардынацыйная рада не вельмі зразумелае фарміраванне, ды і выбары ў яе таксама праводзіліся дзіўнавата. Але ж важны момант. За любую датычнасць да гэтай каардынацыйнай рады ў Беларусі пагражае крымінальная справа і турма. А калі чалавек знаходзіцца за мяжой, то завочны суд і канфіскацыя маёмасці, якая засталася на радзіме. Таму калі Лукашенко глуміцца і весяліцца, ён забываецца пра адну ім жа самім створаную дэталь пад простай назвай рэпрэсіі. Ну і вішенька на торце. Калі вы раптам не ведалі, для каго Лукашенко праводзіць выбары. Поэтому не им нас упрекать. Я всегда говорил, мы проводим выборы для себя. Не смотрите по сторонам. Праўда, адну інтрыгу Лукашенко ўсё ж вырашыў пакуль патрымаць. Пасада кіраўніка яго адміністрацыі, а фактычна правай рукі, застаецца вакантнай з лютага. Чакалася, што сёння ён прызначыць на яе Максіма Рыжанкова, які гэты час і так выконвае абавязкі кіраўніка. Ну альбо Лукашенко ўсіх здзівіць і прадставіць нейкую іншую нечаканую кандыдатуру. Але ж не, Лукашенко сапраўды ўсіх здзівіў. Вось толькі не так, як чакалася, і гэтае крэсла так і засталося пустым. Ну і менш гучнае, але не менш важнае прызначэнне. Новым міністрам працы зноў стане жанчына. Раней ім была Ірына Касцевіч, якую перавялі на ганаровую пенсію ў дэпутаты, а цяпер стане Наталья Паўлючэнка, якая працавала намесніцай Касцевіч. Сёння чыноўніцы трэба будзе разграбаць сур'ёзныя сацыяльныя праблемы, у першую чаргу дэфіцыт кадраў, які б'е ўсе магчымыя рэкорды. Прычым тут жа яшчэ трэба неяк балансаваць. Адную рукою працягваць выганяць з дзяржпрадпрыемстваў нелаяльных работнікаў, а другую кімсьці іх замяняць. Акрамя таго, вялікую незадаволенасць людзей выклікае так званая пенсійная пастка, калі праз змены законаў беларусы губляюць частку працоўнага стажу. Ці справіцца Паўлючэнка тут не настолькі важна, а больш важна, ці спытае з яе Лукашенка. Бо зразумела, што віна ў сітуацыі не на новым міністры, а, скажам так, вышэй. Але ж рабіць крайнімі ў сваіх жа касяках чыноўнікаў – гэта тое, чым Лукашенка вельмі любіць займацца. Таму пабачым, што будзе далей. Ці Лукашенка прызначыў міністра, ці вінаватага. Пакуль жа новая міністрка пачула ад Лукашэнкі толькі запавет эканоміць грошы, бо, па яго словах, льготаў у беларусаў і так надта шмат. Пакуль Лукашенко тасуе калоду сваіх чыноўнікаў, пачынаецца дыпламатычны скандал паміж Беларусю і Арменіяй. Армянскі прэм'ер Нікол Пашынян заявіў, што яго краіна збіраецца выйсці з АДКБ з прычыны адсутнасці дапамогі падчас канфлікта ў Нагорным Карабаху, які Азербайджан забраў мінулай восенню. Праўда, там быў нюанс. Па міжнародных дакументах Карабах заставаўся часткай Азербайджана, таму хоць войскі і ўвайшлі ў Карабах, але па законе на Арменію ніхто не нападаў. Гэтым і скарысталася АДКБ, каб праігнараваць канфлікт. Цяпер жа Пашынян заявіў, што ані ён, ані які іншы армянскі чыноўнік не паедуць у Беларусь, пакуль там кіруе Лукашенка. Гучыць сур'ёзна, але трохі дзіўна, бо Пашынян быў адным з першых, хто віншаваў Лукашенку з перамогай на выбарах у 2020 годзе. Праўда, пазней армянскі лідар патлумачыў сваю заяву словамі Лукашэнкі пра карабахскі канфлікт. Той казаў, што падтрымліваў Азербайджан і жадаў яму перамогі. Цяпер Пашынян чакае ад яго выбачэнняў. У выніку Беларусь адклікала свайго пасла з Арменіі, а Арменія свайго з Беларусі. Пакуль толькі для кансультацый. Праўда, будзем шчырымі, наўрад ці гэта ўсё справакуе Лукашэнку на выбачэнні. Хай сабе і скончыцца скандалам. Бо тут усё банальна. Багацейшы і мацнейшы Азербайджан у якасці партнёра для яго сапраўды больш важны, чым Арменія.
жудасная трагедыя з удзелам нашай суайчынніцы адбылася за мяжой. У італьянскім горадзе Модена у паліцыю прыехаў 48-гадовы мясцовы жыхар, які расказаў супрацоўнікам, што каля ўчастка стаіць яго машына, у багажніку якой ляжыць труп яго былой жонкі. На жаль, мужчына не падмануў, і ў аўтамабілі сапраўды знайшлі жаночае цела, на галаве якога дротам быў завязаны чорны пакет. Цяпер стала вядома, што забітай з'яўляецца беларуска Ганна Свірыдзенка. Апошнім часам яна жыла ў Аўстрыі, дзе займалася радыялогіяй. У Ганны засталося двое дзяцей 2 і 3 гадоў. Паводле папярэдняй версіі, былы муж забіў беларуску, калі суд пастанавіў аддаць ёй дзяцей. Імаверна, што забойства адбылося, калі Ганна прыехала да былога, каб забраць малых. Яшчэ адна трагедыя адбылася ў Дзятлаўскім раёне Беларусі. Там проста ў сваёй хаце загінула пажылая сямейная пара. Аказалася, што муж прынёс з працы атруту, каб пазбавіцца ад грызуноў, але гэта было таксічнае рэчыва, якое нельга выкарыстоўваць у побыце, бо яно выдзяляе смяротна небяспечны газ. Падобна, што пра гэтыя нюансы ніхто не ведаў, і ў выніку замест грызуноў атруціўся і сам мужчына, і яго жонка. Іх мёртвыя целы знайшлі сваякі. 19-гадовая дзяўчына з-пад Будакашалёва стала самай маладой шматдзетнай мамай у Беларусі. Цяпер у яе ўжо 3 дзяцей. 2 першых дзяцей яна нарадзіла ў 15 і 16 гадоў адпаведна. Муж старэйшы за жонку усяго на год, прычым першае дзіця не ад яго. Калі яны пазнаёміліся, дзяўчына ўжо была цяжарная. Але на той момант 16-гадовы хлопец не спалохаўся стаць бацькам для чужога дзіцяці, а пасля, як бачым, хутка зрабіў яшчэ 2 сваіх. Нашэсце пацукоў адбываецца ў Мінску. Апошнім часам у сталіцы ўсё часцей заўважаюць гэтых грызуноў. Напрыклад, вось такое відэа знялі проста ў цэнтры горада на Нямізе. Прычына з'яўлення грызуноў крыецца ў беларускім імкненні да парадку. Гарадскія ўлады змагаюцца з бадзяжнымі жывёламі, і цяпер з вуліц амаль зніклі нічыйныя дваровыя каты. Вынік вось такі. Грызуны ўздыхнулі з палёгкай. Аж 2 навіны ад гродзенскага заапарка. Спачатку загадка пра тое, колькі трэба супрацоўнікаў, каб памераць адну змяю. Адказ аж 10 чалавек. Змяю дасталі з тэрарыума, памералі, і ўсё прайшло добра. Пасля працэдур усе ўдзельнікі засталіся ў поўным парадку. Калі вам цікава даўжыня пацыента, то гэтая змейка аказалася памерам аж у 5,5 метраў. Затым сумная гісторыя, але са шчаслівым фіналам. У адной з гродзенскіх вёсак сабакі недзе заўважылі маленькую казулю і загналі яе ў населены пункт. Але жывёльцы пашанцавала, бо яе заўважылі мясцовыя жыхары і выклікалі спецыялістаў, якія перадалі казулю ў заапарк. Прычым без дапамогі тая б не выжыла, бо яна настолькі малая, што яе яшчэ трэба карміць малаком. Праўда, ёсць і сумная нотка. Гадуючыся без маці, казуля ніколі не атрымае навыкаў жыцця ў лесе, таму ў дзікую прыроду яна ўжо ніколі не вернецца і назаўжды застанецца жыць у заапарку. Ну і каб не сумаваць пасля ўсіх навінаў, ацаніце, якая прыгожая наша Беларусь. Вось такое відэа знялі проста на полі недзе пад Асіповічамі. Вось такія навіны чацвярга. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.